Максім Танк, Журавель і Чапля. На адным канцы балота была хата жураўля, на другім канцы балота чапля шэрая жыла. Надакучыла сівому жыць самотна жураўлю, блукаць каля буралому па балотнаму гнілю, слухаць ноччу жаб бессонных, рогат, шум у трасніку, перагуды, перазвоны камароў у талаку. Вось задумаў ажаніцца ды на чаплі журавель і пайшоў да маладзіцы па імшарах падрыгдзе. Ляпу-чапу, ляпу-чапу, журавель ідзе брыдзе, прасімцён, прыходзіць да чаплі і гаворыць: «Добры дзень, ці не хочаш за мяне ты выйти замуж?» А яна кажа: «Што ты, — кажа, — гэта табе выдумаў сп'яна непрыгожы, даўнаногі, лепш ідзі, адкуль прыйшоў». І пабрыў сваёй дарогай сумны журавель домой. Ну, а думалася чапля, што дарма за жураўля, за балотнага суседа, яна замуж не пайшла. Ляпу-чапу, ляпу-чапу, у хату жураўля ідзе, прасімдзён, прыходзіць чапля і гаворыць: «Добры дзень, ці не возьмеш мяне ў хату?» Журавель ей кажа: «Не, дзесь такой, як ты, чубатай, паказацца ў свеце мне. Шыя выгнута вужакай, хараства ні ў чым нема, што ўбор твой ніякі і нягодная сама». Калі чапля з хаты выйшла, журавель пашкадаваў, што пакрыўдзі ею лішню, што за жонку не ўзяў. Ляпу-чапу, ляпу-чапу, зноў сватацца да чаплі журавель ідзе і брыдзе. І так ходзяць они ў сваты цэлы свой птушыны век, і стаіць іх водар хаты па канцах балот і рэк.